я переехал сюды, у Вільню, где у ИГУ навучалася моя будущая жонка. Ось, я просто поглядел сам университет, меня цікавила палітологія, цікавила політичная журналістика, тому я вирішив отримати ще одну адукацію і поступив у ИГУ. Ось, і потім так атрымалася, що зараз і жонка моя у магістратурі працює тут, і так само у мяне праца у Вільні, тому так просто склаўся лёс, што мы зараз живем тут. Зараз я працую у ИГУ, найперш займаюся выпускнікамі, працую з сайтам выпускнікоў, который мае быць запущены дзесьці праз месяц альбо праз два. А таксама працую в інстытуце спажыўцоў літоўскім, дзе займаюся праектамі. Праекты бываюць розныя. Вось недавно скончыўся праект з грамадзянамі трэціх краінаў, і зараз у нас новы праект з балгарамі. Акрамя гэтага я ствараю сайты, і у тым ліку ствараў студэнцкі сайт ИГУ.